Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра палац Пуслоўскіх у Косава. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Андрусь, пазнаёмце, калі ласка, нашых слухачоў з мястэчкам Косава. Мястэчка Косава упершыню ўзгадваецца ў 1494 годзе. Гэта самы канец 15 стагоддзя, эпоха Вялікага княства Літоўскага і самы перададзень нашага залатога веку. Сёння гэта мястэчка ў Івацевіцкім раёне Берасцейскай вобласці, але на працягу гісторыі яно змяняла сваіх уладальнікаў. Уладальнікамі Косава былі і розныя адгалінаванні велікакняскага роду, Гедэмінавічаў, былі таксама сапегі і былі пуслоўскія. Гэта мястэчка яно прайшло даволі такі значны шлях гістарычны, і на працягу сваёй гісторыі яно вырасла дзякуючы менавіта таму, што было прыватна-ўласніцкім. Кожны ўласнік ён клапаціўся пра гэтае мястэчка. Таму такі, можна сказаць, такі вялікі гістарычны шлях. Мы можам таксама прывесці, што ў міжваенны час у Косаве быў такі цэнтр нацыянальнай барацьбы беларусаў за сваю школу, за сваю нацыянальную самабытнасць. Гэта маецца на ўвазе 20 стагоддзя. Распавядзіце пра род Пуслоўскіх. Род Пуслоўскіх, старажытны беларускі род, сярэдняй рукі. Яны былі даволі такімі нязначнымі аж да 19 стагоддзя. І вось першы з роду Пуслоўскіх, Войцах Пуслоўскі, ён стаў, можна сказаць, самым галоўным беларускім прадпрымальнікам пачатку 19 стагоддзя. Войцах Пуслоўскі, ён стварыў такую цэлую латыфундыю. Паколькі ён займаўся рознымі прадпрыемствамі, мануфактурамі, ён пастаўляў там тэкстыль, парусіну і гэтак далей ужо ў расійскай імперіі, род вельмі хутка разбагацеў. І вось Войцах Пуслоўскі пачаў вельмі сур'ёзна скупляць зямлю. Прытым і на ўсходняй Беларусі, і на заходняй. Урэшце рэшт ён стварыў такую латыфундыю памерам у 20 000 дзесяцінаў. Гэта вялізная такая імперія зямельная. І вось з гэтага моманту род Пуслоўскіх ён пачаў вельмі сур'ёзна ўздымацца. А той, хто вучыцца ў школе, можна так пабачыць партрэт Войцаха Пуслоўскага і таксама ў згадку ў падручніку па гісторыі Беларусі пра Хомск, першае прадпрыемства на нашай тэрыторыі, дзе быў уведзены паравы рухавік. Калі пачалося будаўніцтва палаца? Будаўніцтва палаца ў Косаве звязана з сынам Войцаха Пуслоўскага, Вандалінам Пуслоўскім. Ён нарадзіўся ў 1814 годзе і прыняў у спадчыну ад свайго бацькі даволі такі значны надзел, таму што ўвогуле 7 сыноў было у Войцаха Пуслоўскага. Ён быў чалавекам прадпрымальным, менавіта ён стварыў гэту тэкстыльную фабрыку ў Хомску, першую ў Беларусі. І ў 1838 годзе ён пачынае будаўніцтва гэтага косаўскага палацу. На той момант гэта была такая грандыёзная будоўля. Быў такі Францішак Яшчалт, архітэктар ім запрошаны. Ён запланаваў такі вялізны палац у стылі класіцызму, 12 вежаў, кожная вежа абазначае канкрэтны месяц году, 4 вежы высокія. Ён лічыў, што самыя лепшыя месяцы году гэта травень, чэрвень, ліпень і жнівень. Самыя ўраджайныя, таму гэта вежы, яны найвышэйшыя за ўсе астатнія вежы. 100 пакояў, і пры тым, што няма сумежных пакояў. 2 паверхі, вялізны парк, дзе там 70 гатункаў розных рэдкіх дрэваў. Фактычна, вось гэта, значыць, 30-е гады 19 стагоддзя. І ён перабудоўваўся таксама ў 70-е гады 19 стагоддзя. Канешне, Косаўскі палац ён не за адзін год будаваўся, а дзесьці так ці інакш шліфаваўся вось на працягу 40 гадоў. Раскажыце пра заняпад і рэстаўрацыю Косаўскага палацу.
Заняпад косаўскага палацу ён быў звязаны з Першай сусветнай вайной. Трэба сказаць, што ўвогуле пуслоўскія яны так нашчадкі Войцаха Пуслоўскага, яны і Вандаліна, яны не былі такімі людзьмі вельмі прадпрымальнымі. Такая легенда ходзіць, што адзін нават з ягоных нашчадкаў прайграў у карты гэты палац. Але на сённяшні момант мы можам сказаць, што Першая сусветная вайна нанесла найбольшыя страты. І пасля пажар у час Другой сусветнай вайны. Фактычна выпалі ўсё. Не засталося нічога з бібліятэкі, з тых залаў, белая зала, чорная зала, парадная зала, нічога не засталося. І рэстаўрацыя была ўжо ў 21 стагоддзі ў незалежнай Беларусі. ЮНЕСКО вылучыла на рэстаўрацыю косаўскага палацу $50 000. Ён унесены у спіс гісторыка-культурнай спадчыны ЮНЕСКО. У Рэспубліцы Беларусь у 2016 годзе была прынята праграма рэстаўрацыі гэтага замку. Фактычна да 2018 году былі асноўныя працы завершаны. Такім чынам мы можам сказаць, што на сённяшні момант гэты палац, прынамсі вось першая чарга рэстаўрацыі, яна скончана. Адноўлены ў больш-менш тых прапорцыях, якія былі пры будаўніцтве. Што сёння можа зацікавіць наведвальнікаў? Трэба сказаць, што косаўскі палац, ён суседнічае з Мерачоўшчынай. Мерачоўшчына – гэта музей сядзіб Тадэўша Касцюшкі. І вось гэтыя два культурныя аб'екты, яны разам ствараюць такі адзін комплекс. Звычайна наведнікі яны глядзяць, як жыў Касцюшка, таму што, дарэчы, пуслоўскія, яны захавалі Мерачоўшчыну. Яны аднавілі і захавалі месца нараджэння Касцюшкі і ганарыліся гэтым. І калі вось мы наведаем Мерачоўшчыну, наступнае гэта косаўскі палац. Адноўлена вось некалькі залаў, па якіх можна зразумець маштаб вось роду пуслоўскіх. Старажытны рыштунак, старажытныя кнігі, бальная зала. Такім чынам ёсць што паглядзець. Чаму важна наведваць такія месцы? У першую чаргу таму, што мы нашчадкі тых людзей, якія стваралі шэдэўры такія архітэктурныя. І гэта паказвае нам, што мары ажыццяўляюцца. Наша гісторыя дазваляе нам глядзець аптымістычна на нашу будучыню. Мы не толькі нашчадкі тых людзей, якія пастаянна нешта прайгравалі, але мы нашчадкі тых людзей таксама, якія будавалі і мелі поспех. І вось род пуслоўскіх і косаўскі палац – гэта таксама і гісторыя поспеху, гісторыя беларускага генія, калі хочаце. Палац Пуслоўскіх – аб'ект міжнароднага значэння. Помнік архітэктуры сярэдзіны 19 стагоддзя, стыль неаготыка, пабудаваны па ініцыятыве багатага прамысловага магната, які валодаў спіртзаводам, шклозаводам, цагляным заводам і суконнымі мануфактурамі. Замак сіметрычны, мае два крыла. У адным з іх размяшчалася мастацкая галерэя і бібліятэка, у другім крыле размяшчаліся спальныя пакоі. Косаўскі замак быў уключаны ў пералік прыярытэтных аб'ектаў рэстаўрацыі гісторыка-культурнай спадчыны Рэспублікі Беларусь. Раім наведаць, каб не толькі дакрануцца да гісторыі і зрабіць памятныя фотаздымкі, але правесці час у ціхай і прыгожай мясцовасці. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!